Вітаю мінск мы за 170 кімаў ад вас. Сям'я, да якой мы прыехалі ў госці, прымяняла сталічнае жыццё на жыццё ўаожжанай вёсашцы ліпавец. Першае, што я даведалася, што козы вельмі цікаўныя жывёлы. У пэўным сэнсе гісторыя гэта сказы і пачалася. Калі янаку яго нявесці на стасі, бацькі пададравалі жывёліну на вяселле. У свята менавіта без рога это тое, што нам падарылі на вяселле з боку бацькоў это быў не жарт а неабходнасць прыняць пазіцыі маладых житьць яны вырашылі на вёсцы прычым не мадэрновай а з традыцыйным укладам праз тры з паловай гады у гаспадарцы ўсё сва стол вабіць з пирагами каззіным тварражком мдам ды да іншымі ласункамі у горадзе чалавеку цяжка добра сябе адчуваць скажем так ну дарэчы гэта мы адчулі ўжо калі пераехалі і пожылі тут верка пераканаліся у гэтым да я маю навазе что вось шум пахи розные У горадзе э, жыццё штушна а продзена яна натуральна Т янна студэнт бннтУ Настасяя студэнтка медыцынскага універсітэта мінскія фотаккарткі як кадры мінулага жыцця прафесію настасі мяняць не давялося маладогу врача задавальненнем узялі на працу а вось у астатнім прыстасоўваліся і сёння ў тым ліку і ў дачыненні да маленькай дачкі арыны лічаць выбар вартым Т дзіця азнаёміцца з міром з... Такого, живым живым мерам то з такога правильнога боку непасрэдна падыходзіць да кветачшки не толькі да кветашки напрыклад даказы до да кроліка яна тут бачыць што яны робяць для чаго яны павінны чалавеку она вучыцца непасрэдна жыццю Яна открываю сабе сапраўднага гаспадара орлі. Не так давно абзавёўся канём, каб працаваць на зямлі. Я з жонкай самі вырошваюць гародніну садавіны, яйкі толькі ад сваіх курэй. З прыходам цяпла пачнецца і праца на пасецы. Намацалася ну, ось, той накіронак, у якім сябе падабаецца рэалізоўваць. Для мяне гэта з'яўляецца менавіта тое, што я магу э, шмат чаго сам рабіць. Апошні праект Янака яшчэ не так даўно мог бы адпужаць яго самаго. Будоўля падавалася нечым невядомым, а тут з дапамогай сябра і літаратуры пачаў ставіць баню. Праца ідзе без лішняй спешшки ў задавальнення і са спадзяваннем на свой добры вынік. Як кажуць, вот, шчаслівы чалавек, у якога няма начальніка, будільніка да і панядзелка. Ну, к так этого вот, цалкам <laughs> У меня гэтага ніжога няма. На пытанне, ці вернецца ён у горад, Янак адказвае, што толькі распачатак спраў у яго на некалькі гадоў. Да іх прыезду ліпавец лічылі закінутай вёскай. Зараз мясцовы сельсавет называе яе адроджанай. І сапраўды у вгасцях у гэтага дома складваецца ўражанне, што ўсё і ўсе тут на сваім месцы, як мае быць.